Сябры, вітаю вас на YouTube-канале Асацыяцыі Беларуская Федэрацыя футбола. Судзейскую брыгаду. Галоўны сёння на поле Дмітрый Коржык, рэферы Андрей Садлоўскі, інспектор матча Михаил Лаўскі. Абодва прадстаўляюць горад Гомель. Ну і склад гаспадароў команда Андрея Юсипца. Матвейчык, ён жа капітан, Максим Дроздоў 7, Миколай Старостенко 9, Александр Савицкий 10, Кирилл Бураў згуляе под номером 11, Павел Сергутка номер 22, яго 22 Захар Баранок. Денис Королик забіў 6 галоў і 2 перадачы аддаў Емельяну. Падача са штрафнога няўдалая і на месцы мяккі закід у штрафную пляцоўку і спроба прабіць з другога паверха Эдуарда Карасцялёва. Калі Кавалёў туды выбівае як мага далей. Гэта, правда, не так часто адбываецца. Падача ў штрафную і з варот выходзіць Кавалёў. Подача пайшла ў штрафную. Гэта просто разминка для Макара Масленникова. Парушаны былі правілы на Мікіце Майораве. Савицкий хуценька разгуляў гэты штрафны. Удар па воротах міма. Мяч ідзе. Да працы якога, безумоўна, ніякіх пытанняў няма і быць не можа. Давайте. Цяпер уже не без рукаў яго выконвае. Закід, ідзе мяч па створы і на месцы Олег Кавалёў. Ну вось і небяспека яго. Диагональ такая ось пошла ад Ліпніцкага на супрацьлеглы правы фланг. І закід трэба забіваць. Ну які ж момант зараз Гомель 2 будзе выконваць гэты стандарт. Гэта можа быць небяспечна. Падача, падбор, трэба забіваць. Удар па воротах. Штанга выратоўвае Гомель 2. Яшчэ адзін удар і ўжо на месцы Олег Кавалёў. Ну вось за Дроздоў памыляецца. Гэта можа быць фатальнай памылкай. Ідуць наперад жодзінцы. І не, все ж таки тут все будзе спакойна. Ну хаця не так і спакойна. Да. Павел направо. Тут десятка і б'е па воротах. Серыі пенальці Барсукоў. Ёсць перад ім прастора. Ёсць там Савицкий злева. І перадача якраз таки ідзе 10-му нумару. Савицкий ў далёкі вугал Масленникаў. Лідараў. Але часцей за ўсё не маглі падначальны Андрей Юсипца пераможны лік. У гэтым матчы удар па воротах. Кавалёў робіць сейв. Не маглі ўтрымаць лік пераможны. Да, ўжо якую гульню запар рысе не могуць забіць. Яшчэ раз скажу, 8 лістапада. Апошні раз яны гэта рабілі. Удар па воротах Кавалёў. Слухайце, жодзінцы маглі ўвогуле тут інтэнсіўныя перадачы 1-1. Ну і у гэтым заканчивается інтэнсіве гульня 0-0. Ну а каля мікрафона быў Андрей Ільеня. Усяго добрага, сябры, дзякую вам за ўвагу. Беражыце сябе, да пабачэння.